Серада, 31 ліпеня. Вітаю, шановне спадарства. З вами Віталд Сіўчык. Запрашаю на Белсадзум. Да гэтак званых прэзідэнцкіх выбараў яшчэ год, а міліцыю ўжо накручваюць. Кубракоў пахваліўся гатовасцю АМАПу. Пенсіянер абурыўся налічанай камуналкай і пагражаў выбухам бомбы. Разбяром матывы ўчынку разам з псіхолагам. Удары ў Іране і ў Ліване. Ізраіль ліквідаваў лідара Хамасу і другога чалавека ў Хізбуле. Кіраўнік Міністэрства ўнутраных справаў Іван Кубракоў наведаў базу АМАПу ў Берасці. Паводле міністра, міліцэйскі спецназ на 100% укамплектаваны і, цытата, гатовы да электаральнага перыяду. У Берасці Кубракоў узяў удзел у калегіі ўпраўлення ўнутраных справаў берасцейскага аблвыканкаму. Ён падзякаваў міліцыянтам за службу, заклікаў адэкватна рэагаваць на крытыку і рабіць правільныя высновы. Адзначыў Кубракоў таксама неабходнасць для ўсіх супрацоўнікаў быць устойлівымі маральна і фізічна і даручыў кіраўнікам кантраляваць асабістую бяспеку міліцыянтаў. Спадарства. З намі на сувязі Владзімір Жыгар, прадстаўнік ініцыятывы «Белпол». Вітаю вас, спадар Владзімір. Добрый дзень. Ну вось Кубракоў наведаў амапаўцаў у Берасці, гаворыць, што АМАП ужо цалкам гатовы да электаральнай кампаніі, да электаральнага перыяду. Здаецца, што да так званых прэзідэнцкіх выбараў застаецца цэлы год. Ці не зарана ён пачаў пужаць беларусаў? Ну, в принципе, это основная сейчас деятельность так называемых правоохранительных органов – пугать белорусов. Они прекрасно помнят события 2020 года, и поэтому они начинают готовиться заранее. И по большому счету, если мы говорим исключительно про ОМОН, то сейчас это основная задача для так называемых, вот этого подразделения. И на этом будет сконцентрирована вся их подготовка в ближайшие месяцы. И я думаю, мы еще услышим некоторые заявления от Кубракова по данному направлению. Памятаем, што ў 2020 годзе, калі Святлана Ціханаўская ездзіла па розных гарадах Беларусі, то Лукашенко ездзіў па розных вайсковых частках. І ўсе тады здзіўляліся трошкі некаторыя людзі гэтаму, што вось, маўляў, так не пачуваецца кандыдат, які сам у сабе ўпэўнены. Цяпер бачым, што ўсё яшчэ больш загадзя адбываецца. Памятаем, што вось усе гэтыя сустрэчы, вся гэтая накрутка тады скончыліся страшэнным гвалтам, абсалютным беззаконнем. Кубракоў збіраецца паўтарыць нешта падобнае? Ну, если им поступит такой приказ, а мы в этом не сомневаемся, что такой приказ поступит, если будут обстоятельства складываться таким образом, например, как было в 2020 году, то, естественно, приказ такой будет, и приказом такой выполнен. Другой вопрос, как ну, опять-таки, это все теоретически, как будут поступать уже в этот раз люди. И в этом мы уверены, что при обострении ситуации в Беларуси уже мирных каких-то демонстраций тоже не будет. Потому что в 2020 году люди до конца не понимали, что будет. Они не верили, что против огромного количества белорусов при таких тотальных фальсификациях все равно так называемые правоохранительные органы останутся на стороне Лукашенко. Но, как показало время, показала практика, так оно и получается. Цяпер бачым, што рэжым таксама не спыняецца ў сваіх рэпрэсіях, у тым ліку вось карныя органы ўвесь час здзекуюцца проста з беларусаў нязгодных з рэжымам. Таму, напэўна, як вы кажаце, свядомасць людзей значна большая наконт таго, што адбываецца. Яшчэ адзін момант. На нарадзе міністр Кубракоў заявіў пра неабходнасць быць маральна і фізічна устойлівымі. Гэта ён так звяртаўся да міліцыянтаў. Памятаем, што сёлета акурат было некалькі навінаў увогуле пра нейкія такія заўчасныя смерці без канкрэтных прычынаў. Ад 90 маладых начальнікаў міліцыі, у тым ліку начальніка ленінскага раўзберасця Дмітра Кравякоўскага, у сувязі з гэтым пытанне вось пра гэтую маральную і фізічную устойлівасць, наколькі гэта ўвогуле адпавядае рэальнасці? Ну, скажем так, если мы говорим про сотрудников ОМОНа, то, там, скажем, физические способности там, конечно, хорошо развиты. Вот как раз таки умственные способности там не развиты от слова совсем. А если мы говорим про тех же самых участковых, если мы говорим про сотрудников, так, оперативников,
то времени на какую-то там физическую подготовку у них попросту нету, потому что огромный вал документооборота, материалы проверок, уголовные дела, различного рода поручения не дают возможности, скажем так, готовиться физически. Если говорить про моральную сторону, то опять-таки за последние эти вот годы, после 2020 года, там тоже поселился страх, там люди тоже не собираются, то есть не хотят что-то говорить даже в курилках, не собираются там рассказывать своим там каким-то родственникам, знакомым о ситуации в правоохранительных органах. И поэтому я думаю, что они, естественно, будут готовы, они прекрасно знают очень много чего, потому что все равно, так или иначе, все они читают и смотрят тот же самый Белсат, читают Нехта, читают нас. И э, режим прекрасно понимает, что остановить это невозможно, выкашивать всех сотрудников тоже нереально, но поэтому идет идеологическая накачка, и она будет опять-таки усиливаться ближе к дате выборов. У 2020 годзе была такая інфармацыя, што вялікая доля міліцыянтаў сышла з органаў, узровень недакамплектацыі аддзелаў у сталіцы дасягаў нават 20%. Разам з тым, што вось цяпер адбываецца ў органах унутраных справаў, ці ёсць у рэжыму нейкія праблемы з міліцыянтамі, з іх недахопам? Эта ситуация постоянна, и она только ухудшается, потому что большое количество сотрудников уходят на пенсию, просто оставляют работу после, когда у них заканчивается контракт. Но тут нужно разделять сотрудников, опять-таки, таких как участковые, как, например, оперативники и те же самые там ОМОНовцы и патрульно-постовая служба. Там, в принципе, некомплект не такой большой, потому что там, в принципе, очень такие легкие задачи, то есть это не милиция в прямом смысле этого слова. Они не ловят преступников, они не борются с преступностью. А если говорить про участковых, оперативников, там, сотрудников ИДН, то там, конечно же, некомплекты очень серьезные, потому что работа не стала легче за счет того, что некомплект огромен, и он был всегда достаточно большой. Очень много задач, скажем так, возлагается на отдельных сотрудников, и, конечно же, это не дает возможности сотруднику как-то немножечко даже расслабиться. Поэтому ситуация там все равно сложная, там очень все равно небольшие зарплаты. Те люди, с которыми мы общаемся, они говорят, что действительно зарплаты несоизмеримы тому количеству часов, которые они проводят на службе, и все равно это проблема, потому что те бонусы, например, о которых там говорит режим, и там квартиры льготные, это, как правило, касается только крупных городов, и вообще в основном Минска. Если мы говорим какие-то такие средние районные отделы внутренних дел, то там таких благ нету, и зарплаты там ниже, а, как правило, за любое какую-то погрешность, за какое-то небольшую ошибку человека сразу же лишают премии, то есть это, как правило, это договора, лишение премии на 3, там, на 6 месяцев. Поэтому ситуация там все равно такая достаточно, она не монолитна, но здесь очень будет много зависеть от того, что предложат демократические силы и вообще как будет складываться обстановка в нашем регионе. Яшчэ адзін момант. Заўважым, што Лукашенко даўно ўжо не мяняў шэфа міністэрства ўнутраных справаў. У 2020 годзе быў пастаўлены Купракоў падчас пратэстаў, тады ён пачаў іх вельмі так моцна і дэманстратыўна душыць. На вашу думку, ці не баіцца узурпатар, што начальнік гэты вось Купракоў мог занадта доўга ўжо засядзецца ў сваім крэсле і ў выпадку чаго нават можа не паслухацца Лукашэнкі, а, напрыклад, у выпадку іншай палітыкі Расіі ў дачыненні да рэжыму, калі раптам будзе ўсё ж такі нейкі канфлікт паміж Крамлём і Лукашэнкам, хоць пакуль гэта не выглядае на нешта рэальнае. Купраков — это не самостоятельная персона. Естественно, его контролируют не меньше, чем контролируют остальных сотрудников. Любое какое-то изменение в его поведении, естественно, будет отмечено. Но на сегодняшний момент Купраков, если даже вспоминая, опять-таки, период с 2020 года, Купраков четко выполняет задачи, которые ставит перед ним Лукашенко. И менять его сейчас — это показать, что, в общем-то, сама система как-то работает неправильно.
И, наверное, Лукашенко, если не будет каких-то действительно серьезных таких каких-то ситуаций, он не будет менять коней на переправе. И посмотрим, как будет дальше развиваться события. Но опять-таки, если Кубраков где-то допустит какую-то небольшую оплошность, его мгновенно заменят, это не проблема, он всего лишь винтик в огромном механизме, который играет, не, скажем так, не самую важную роль, но такую значительную, но все равно он не самый главный и абсолютно не самостоятелен в принятии решений. Спадар Владимир, дзякуй вялікі вам за гэтую размову. З намі на сувязі быў Владимир Жыгар, прадстаўнік ініцыятывы Белпол. У Венесуэле працягваюцца шматтысячныя пратэсты супраць абвешчаных вынікаў прэзідэнцкіх выбараў. Паводле праваабаронцаў, у вулічных сутыкненнях з паліцыяй і войскам загінулі прынамсі 11 чалавек. Іншыя навіны Беларусі і замежжа ў нашым аглядзе. Ізраіль зліквідаваў палітычнага лідару Хамасу Ісмаіла Ганію. Кіраўнік палітбюро тэрарыстычнага руху быў забіты ў выніку абстрэлу ягонай рэзідэнцыі ў Тэгеране пасля ўдзелу ў цырымоніі інаўгурацыі новага прэзідэнта Ірану. Таксама ў гэтую ноч Ізраіль зліквідаваў у Бейруце Фуада Шукра. Яго называюць другою асобаю ў руху Хізбула. У Ліване паведамляюць пра 3 забітых і дзясяткі параненых ад ізраільскай ракеты. Некалькі дзён таму у выніку абстрэлу поўначы Ізраілю з Лівану загінулі 12 дзяцей. Расія правяла адную з самых масавых атак ударнымі дронамі з пачатку поўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну. Паводле камандуючага паветранымі сіламі Украіны Міколы Алешчука, усе 89 дронаў былі збітыя. Асноўнай іх цэллю была Кіеўшчына. Паветраная трывога ва ўкраінскай сталіцы трывала ўсю ноч. Таксама сёння была збітая кіраваная авіяракета Х-59, якая ляцела на Мікалаеўскую вобласць. Тым жа часам адбыўся самы масавы заход шахедаў у паветраную прастору Беларусі. Паводле маніторынгавай групы беларускі Гаюн, за мінулую ноч у краіну заляцелі не менш як 5 дронаў камікадзе. З аэрадрому Баранавічы быў узняты ў паветра знішчальнік вайскова-паветраных сілаў. Аналітыка Сергея Чалага і журналістаў беларускага расследавальніцкага цэнтру абвясцілі ў міждзяржаўны вышук. Іхныя імёны ўнеслі ў базу вышуку расійскага МУС на запад рэжыму Лукашэнкі. Кіраўнік БРЦ Станіслаў Івашкевіч запэўнівае, праца арганізацыі не спыніцца. І ў нас, і ў дзейных, і ў былых калег на любы ціск адказ адзін – гэта павелічэнне высілкаў у справе раскрыцця карупцыйных схемаў і схемаў абыходу санкцый. Рыбак з Менску злавіў у Прыпяці гіганцкага сама. Ягоныя памеры ўражваюць: даўжыня 227 сантыметраў, а вага больш за 64 кілаграмы. У сацыяльных сетках аддалі належнае такому трафею. Адзін з каментатараў падкрэсліў, цытата: «Можна заканчваць рыбалоўную кар'еру. Болей ужо не будзе». У Салігорску пенсіянер атрымаў рахунак за камунальныя паслугі амаль на 200 рублёў, ды застаўся моцна незадаволеным. 67-гадовы мужчына надумаў напужаць спецыялістаў разлікова-касавага цэнтру. Ён прыйшоў ва ўстанову і заявіў, што прынёс з сабой бомбу. Насамрэч ніякай выбуховай прылады не было, але для пераканаўчасці пенсіянер прадэманстраваў пераматаную скотчам коробку ды пагражаў усіх узарваць. Пажаданай рэакцыі правапарушальнік не дабіўся і паспрабаваў сысці. Аднак работнікі цэнтру націснулі трывожную кнопку, мужчыну затрымалі міліцыянты. Смешно, да? Конечно. А ничего смешного нет. Цяпер 67-гадовы жыхар Салігорску фігурант крымінальнай справы за хуліганства. Спадарства, гэтую навіну я хацеў бы абмеркаваць з псіхолагам Аллай Марціновіч. Спадарня Алла, вітаю вас. Вітаю вас. Скажыце, калі ласка, што вось людзей можа, скажем так, прымушаць на такія, здавалася б, дзіўныя і адчайныя крокі? Падаецца, налічылі камусьці там камуналку, можа большую, меншую, аднак вось так палохаць людзей, казаць, што я прынёс бомбу з сабою. Камуналка гэта не выпадкова. Все ведаюць, увесь свет ведае, што робіцца ў Беларусі. Таму час цярпення трывае, ён сканчаецца ў беларусаў. І беларусы вымушаны ісці на такія учынкі, таму што яны ведаюць падспудна, разумеюць, што рэжым разумее толькі язык сілы, мову сілы. Бо яны ўжо выходзілі на пратэсты, мірныя пратэсты, гэта ўжо пройдзены для іх крок. І яны разумеюць, што толькі такімі нестандартнымі ўчынкамі забужаць, нават гэта такая, скажем так, больш
правокатыўная, да, ситуация, диагностичная такая ситуация, да, на его месте я б раіла беларусам узяць нешта такое сапраўднае і здзяйсняць такія сапраўдныя учынкі, тому што гэты рэжым, да, гэтыя забойцы і гэтыя, скажем так, крымінальныя людзі, яны по-іншаму не разумеюць. Каб было зразумела таксама для нашых гледачоў, што рэдакцыя Белсату увогуле ніякім разе не заклікае да нейкіх такіх дзеянняў. Зрэшты, мне здаецца, што людзі, якія працуюць у сацыяльным цэнтры, яны як бы не вінаватыя ў тым, што як бы таксама не павінны гэтыя, скажем так, становіцца ахвярамі нейкіх такіх правакацыяў. Мне хутчэй іншы бок цікавіць. Вядома, што гэта нейкая асобная сітуацыя, так? Вось. Аднак вы кажаце пра тое, што як бы вот у чалавека магло, ну просто ён мог сарвацца праз тое, што адбываецца таксама ў краіне. На вашу думку, увогуле, вось ці сапраўды гэта вот, ну просто такія спосабы, калі людзі ўжо не ведаюць, што рабіць, і таму такія ідэі нараджаюцца ў іхных галовах, вось каб такія запужвальныя акцыі рабіць. Так, ну гэта заклік, разумееце, гэта заклік да грамадства. Я лічу, што гэты чалавек разумеў, што гэта набудзе некую агласку. Канешне, гэтыя людзі не вінаваты ў тым, што такая разліковая там, да, квартплата, да, і ні ў коім разе іх не патрэбна заклікаць там забіваць, да? Мы да гэтага не заклікаем ні ў коім разе. Але на якой мове размаўляць з гэтым рэжымам, разумееце, што другой мовы гэты рэжым не разумее. І тыя людзі, якія выклікалі міліцыю, скажем так, да, ну хай бы тыя людзі заплацілі за гэтага чалавека. Тыя людзі, што, згодны плаціць такую камунальную плату, да, бо гэта неадэкватная камунальная плата. Як беларуска, якая жыла ў краіне, ў Беларусі, я разумею, што гэта неадэкватная камунальная плата, разумееце, адкуль яна бярэцца і куды ісці гэтаму чалавеку. Тут хутчэй падаецца, што гэты чалавек, ён таксама не мае магчымасці неяк выказаць увогуле, так, легальна, беспакарана нейкі свой таксама такі пратэст, так, супраць нейкіх аплатаў, бо пратэсты практычна забаронены ў краіне. Невядома каму выказваць такі пратэст, да, там камунальшчыкам ідці ў ісполком, то і гарысполком, да, бо яны таксама ўсе заадно, яны падтрымліваюць гэтую ўладу. Таму, ну, такі заклік роспачы, да, то такі крык адчаю, скажем так, да, ну, я б гэта характарызавала як заклік да грамадства, разумееце, заклік, паглядзіце, людзі, ну, што ўжо адбываецца, да чаго мы дайшлі, сколькі вы будзеце яшчэ цярпець. Таму што, вы ж разумееце, як псіхолог аналізую, што чалавек наўмысна рыхтаваўся да гэтай аперацыі. Нават як ён зрабіў там гэты муляж, да, ён яго прынёс, ён гэта падспудна, да, рабіў асмыслова, скажем так, да, гэта не проста нейкі крык там, да, то есть неадэкватнага там чалавека, які там пачаў сварыцца, што-то неадэкватнае рабіць, там чым-то кідаць там, да, ні з таго, ні з сяго, да? Ён падрыхтаваўся да гэтага, ён разумеў, што аб гэтым будуць казаць. Гэта, ну, такая, скажем так, некая правакацыя да грамадства. Да? Гэта, ну, заклік мовы да грамадства, што людзі, давайце пачнем размаўляць уладай якімі-небудзь сродкамі, бо так далей уже трымаць немагчыма. Я не лічу гэтага чалавека неадэкватным, разумееце, якім-то там психопатам, да, яшчэ чым-то. Беларусы сёння вымушаны шукаць такія нестандартныя метады, бо тое, што адбываецца ў краіне, гэта ўжо цярпець немагчыма. Разумееце, так, беларусы церпяць, і гэта адзін з самых такіх памяркоўных і талерантных народаў ува ўсём свеце, скажем так, уже усе народы на іх месцы уже б што-небудзь рабілі. Ну, вы ведаеце, гэта ўсё роўно жывыя людзі. І нават самы памяркоўны і талерантны народ можна давесці да крыку роспачы. Ну, і гэта толькі пачатак, разумееце, што ён жа не нейкі там своеасаблівы, да, то есть нестандартны там чалавек. Гэта звычайны чалавек. І калі звычайныя людзі пачынаюць так рабіць, то гэта нейкі сігнал да таго, што такіх учынкаў можа быць больш, і гэтыя учынкі могуць ператварацца ўжо ў рэальныя учынкі, ў рэальную пагрозу рэжыму. Мала таго, як псіхолог, я хочу дадаць, што такія выпадкі, яны павінны былі ўжо адбыцца даўно. Проста беларусы памяркоўны народ. І гэта цярпенне, чашку гэта цярпення, да, яно вже
ну, перавысілі, перапоўнілі. Гэта ўжо не норма, гэта ўжо ну, такая некая праблема, паталогія. Так як церпяць беларусы, ніхто цярпець не будзе, разумееце? Вось, спадарня Алла, такія глобальныя у вас высновы адносна аднаго асобнага выпадку, але дзякуй таксама за ваше меркаванне, яго пачулі наконт таго, што чаму так увогуле магло здарыцца, якія маглі быць матывацыі ў гэтага чалавека, вельмі такі адчайны крок гаспадарства. Я нагадаю толькі, што мы ні ў якім разе, як Белсат, не заклікаем да нейкіх такіх рэчаў, а з намі на сувязі была псіхолог Алла Марцінович. Беларусы бяруць крэдыты ў чаканні нявызначанасці, каб паспець купіць розныя тавары. Так, у каментары Белсату эканаміст Віталь Алейнік патлумачыў рост запазычанасці перад банкамі. Яшчэ на пачатку лета яна дасягнула ўзроўню амаль 23 мільярды рублёў. Павелічэнне за адзін месяц травень склала 440 мільёнаў. Што тычыцца тэмпу крэдытавання, на 1 чэрвеня сапраўды банкамі выдадзена насельніцтва амаль 23 мільярды рублёў. Варта адзначыць, што з іх 8 мільярдаў гэта спажывецкія крэдыты. Вельмі вялікая доля гэта овердрафтнай часткі. Спажывецкія крэдыты выраслі за 5 месяцаў гэтага года на 21% да таго ж перыяду мінулага года. Але ж трэба заўважыць, што доля агульнай запазычанасці фізічных асобаў у эканоміцы складае толькі каля 10% ВУП, і гэта не ўяўляе сябе чагосьці такое надзвычайнае у такі абсалютным вымярэнні. Але ж ведаеце, калі казаць пра тое, што мы чуем, што старшыня Нацбанка Калаур бахваліцца, што вось ва ўсёй гэтай масе, што крэдыты растуць, і ўсяго толькі 1% пратэрмінаваных крэдытаў фізасоб. У гэтым сэнсе нас трошкі ўводзяць у такі у бок і змяшчаюць фокус. Я б звярнуў увагу на такую характарыстыку, што называецца макрапрудэнцыйнае лімітаванне. Такі паказчык, як цяжар запазычанасці. Доля, калі казаць простымі словамі, то гэта значыць, што доля прыбыткаў, якую фізічная асоба сплачвае зараз па сваіх крэдытах, яна складае 28% ад усіх сваіх прыбыткаў. З 2020 года гэты цяжар на беларускага грамадзяніна, ён павялічыўся амаль у 2,5 разы, з 11% да 28%. І ведаеце, такімі тэмпамі перспектыва прабіцця вось той столі по тому цяжару, які дапускаецца Нацыянальным банкам у 40%. Эта перспектыва, яна выглядае дастаткова рэалістычнай, калі не будуць зробленыя захады па асцюджэнню вось гэта крэдытнага тарнада. А ведаеце, тэмпы спажывецкай актыўнасці, якая і падпітваецца вось гэтым агалтелым крэдытаваннем, яны складаюць зараз на травень, павысіліся на 12%. І ведаеце, спыніць такую крэдытную спажывецкую актыўнасць, якая базуецца зараз менавіта на гэтым крэдытаванні, будзе вельмі непроста. Зараз людзі знізілі норму ашчаджэння, трацяць больш, чым зарабляюць, і відавочна, што адбываецца гэта не на чаканнях таго, што будзе эканоміка расці далей, а напэўна, што людзі чакаюць дастаткова сыходзіць з дастаткова процілеглых меркаванняў. У Парыжы працягваюцца алімпійскія гульні. Акрамя спорту найвышэйшага класу атрымаць асалоду госці алімпіяды могуць і ад прыгажосці французскай сталіцы. Цяпер пабачыць архітэктуру Парыжу можна з чоўна, дэталі якога зрабілі з канструктару Лего. Экскурсія на цасачнай лодцы на ваших экранах.
Гаспадарства, дзякую за прагляд Белсадзуму. Зычу ўсім добрага вечара.